Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры блізка да 13 гадзіны па беларускім часе, а значыць, у нашай студыі блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну што, весна на вуліцы, у нас ёсць некалькі вельмі цікавых тэм. Ну да, абмяркоўваць, як звычайна, будзем галоўныя тэмы і падзеі эканомікі і палітыкі Беларусі і свету, якія гучалі за тыдзень паміж нашымі праграмамі, за гэты тыдзень. Пачнем, безумоўна, з Ірана, тым больш, што ён так укладаецца ў логіку нашай праграмы. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Кожны тыдзень ён публікуе там змястоўныя відэа, у першую чаргу пра эканоміку Беларусі, але таксама і пра нейкія важныя сусветныя з'явы. І вось відэа пра Іран выйдзе там сёння, праз некалькі гадзінаў пасля нашага стрыму жывога. Ну, а тут мы анансуем, да, паговорым. А што ў нас яшчэ ў праграме? Ну, яшчэ абяцаны кошт, колькі будзе каштаваць Беларусі пераключэнне з Расіі да еўразвяза. Мінулым разам мы не паспелі пагаварыць. Напэўна, мы сёння абмяркуем дакладныя лічбы, якія ёсць у мяне, але на падставе, канешне, даследавання эканамістаў. Дзякую ім. Яшчэ у нас вельмі цікавая з'ява, напэўна, не тое, як Лукашенко ставіцца да кароў ці да людзей, а тое, што дазваляюць сябе дзяржаўныя СМІ. Меня вельмі ўразіла тое, што трапіла ў эфір дзяржаўных СМІ. Ну, не будзем забегаць наперад. Вот наконт толькі што трапіла, так, Александр, я вот думаю, вы ж зразумееце, што страшна резаць, то бок, і з аднаго, вось гэтая тонкая грань паміж можна і нельга, да, і за што прылеціць па галаве больш, за тое, каб пакінуць, ці за тое, каб все ж таки вырезаць, да? Видите, якая цяжкая у іх праца, калі няма ніякага рэгуляміна, ніякага вось такого прапісанага гайда, што трэба, што не трэба. Кожны раз як па міннаму полю. Да, і міннае поле тут амаль не метафора, таму што будзем пра Лукашэнку, пра кароў, вось пра гэта ўсё. А што называюць мінамі ў гэтым выпадку, я думаю, вы самі добра разумееце. Ну і можа быць, калі хопіць часу, крыху кранем тэму цэн у Беларусі. Калі хопіць часу, ці перанесем на наступны раз. Такую прапагандысцкую атаку на Польшчу, да, але калі не хопіць час, то сапраўды перанесем на наступны раз, таму што тэма гэта, калі шчыра, вечная. Ну што? Пытанка. Пытанка. Мы думалі, канешне, пра вызваленне палітвязняў запытацца у вас, таму што, канешне ж, як і на кожным тыдні, калі палітвязні выходзяць, гэта робіцца адной з галоўных тэм для абмеркавання. Але я думаю, можа быць, пра цэны што-небудзь запытаемся. Па ашчушчэнням, в Беларусі, в Польшчы, да? Конечно, это з'ява, што мы так прызвычаіліся да выхада палітвязняў, што ўжо так ставімся да гэтага як, гэта вялікая падзея, добра, што людзі не застаюцца ў цямніцах у Беларусі, у вязніцах, але як быццам гэта ўжо і справа такая рэгулярная. Шарагова, справа тым, што Лукашенко сапраўды выпускае палітвязняў невялікімі групамі. Гандлююцца, да. На гэтым тыдні у нас група з 18 вязняў выйшла. Тут такая матэматыка. 15 з іх палітвязні, 11 з іх жанчыны. І там ёсць агаворка пра тое, што сярод гэтых жанчын ёсць жанчыны з дзецьмі і з дзецьмі, якім патрэбны пастаянны догляд і рэабілітацыя, да? Бок так нам тлумачаць уласна гуманнасць, а можа не нам, можа это лукашэнкаўскім сілавікам, я думаю, тлумачыць. Чаму ж выпусцілі вось гэтых з такой цяжкасцю схопленых і прыцягнутых да адказнасці экстрэмістаў, да? Але я ў гэтым бачу тое, што не пасаромеўся рэжым схапіць жанчын, не пасаромеўся пасадзіць за краты жанчын з дзецьмі, і ў тым ліку з тымі дзецьмі, якім увесь час трэба, каб матуля была недзе побач. Што, зробім пра гэта апытанку, да? Справа ў тым, што Джон Коул, спецпрадстаўнік Трампа па Беларусі, што зрабіў, адразу падзякаваў. Падзякаваў, так. Там, канешне, такі хітры твіт.
што ён вітае, канешне, вызваленне палітвязняў, таму што прэзідэнт ЗША Дональд Трамп даручыў яму вызваліць усіх беларускіх палітвязняў. Ну і калі ўжо Лукашенко выпусціў яшчэ 15, гэта як бы кладзецца вот логіку, да? Але ён нагадаў, што вот трэба ўсіх, калі ласка, давайте уже вызваляйте. Які, вот. Відаць, дасведчаны дыпламат. Ведае, як напісаць адначасова і так, да, пагладзіць па галаве, да, але ж нагадаць. Давай, да. Ну што, створым пытанне, можа быць, ці трэба дзякаваць Лукашэнку за вот вызваленне палітвязняў. Да? То бок, все ж таки, мы-то памятаем, не забываем, што ён іх спачатку пасадзіў. Да? За гэта мы ему падзякаваць ніяк не можем, да? Фактычна выпускаючы іх, просто выпраўляе памылку. Мне падаецца, наши гледачы несправядлівасць экраны і поставіць 99%. Не, ну ясно. Тое, што не трэба. Давайте больш складана, ці трэба дзякаваць Лукашэнку, ці трэба дзякаваць Трампу. Кому трэба сказаць дзякуй? Ці трэба дзякаваць, не ведаю, хто з беларускіх палітыкаў мог паўплываць на гэтае рашэнне Лукашэнкі. Я зараз падумаю, як гэта сфармуляваць, Александр. Апытанка з'явіцца цягам пары хвілін у нашым канале, но цяпер давайте да Ірана. Так. Да? Просто уведу кантэкст. У 70-е гады Іран быў адной з самых заможных краінаў свету. Нафта экспартавалася, прыбыткі былі шалёныя. У 79-м годзе у Іране перамагла ісламская рэвалюцыя. Да ўлады прыйшлі даволі радыкальныя, даволі кансерватыўныя ісламскія фундаменталісты. Все это цяпер вядома як рэжым аятол. Што за гэтыя гады здарылася з эканомікай Ірана? Да? Вот это і ёсць маё пытанне. Добра. Мне, конечно, больше пытанне ў тым, як у такой заможнай краіне мог перамагчы такі рэжым. Але я думаю, што гэта не да вас, Александр. Напэўна, так. Да, у вас есть іншыя дасведчаныя эксперты. Знаўца ўсходу. Ну, а вот з гледзяшча эканомікі. Так, з гледзяшча эканомікі, глядзіце, я вас, па-першае, мой выпуск, які выйдзе сапраўды сёння, але трохі пазней, ён, па суці, прысвечаны адказу на вось гэтае пытанне, што такое эканоміка Ірана, і прысвечаны адказу, якія наступства атаки Трампа и Израиля на Иран могут быть для сусветной экономики и для, конечно, белорусской экономики. Конечно, я не беру на себе такие полномочия обмерковывать военные, ці вот такие пытания політычныя, складаныя, ось такие внутренние пытания азиатской краины, не маю ніякага досвіда, и тому слухайте іншых экспертов на Еврораду, дзякуй Богу, яны ёсць. А вот то, что датычыцца экономики, то, конечно, Иран заможная краіна. Конечно, там 17% мировых гэтых самых запасов газа и 8% нафты. Але пры гэтым она амаль не ўплывае на сусветны рынок. Чаму? Таму што газ яна прадае толькі ў краіны суседзі і не далей. А у яе удзел у сусветным гандлю нафтай трохі больш за 1%. То бок, калі б мы казалі толькі вось пра ўплыў яе менавіта самой краіны на мировую эканоміку, так можна было б сказаць, што не будзе нічога, таму што мы бачылі на прыкладзе Венесуэлы. Ад таго, што венесуэльскі дыктатар сидзіць у СІЗА у Амерыкі, нічога не здарылася сусветным рынкам. Але ёсць падрабязнасці. Але адразу все ж таки пра эканоміку Ірана. І ведаеце, у 90-м годзе прыкладна, калі вось зараз дае даныя Сусветны банк дадзеныя, эканоміка Ірана была, можа, адсоткаў на 20 слабейшая за беларускую, адсоткаў на 25 слабейшая за польскую. То бок мы пачыналі 90-й год амаль на адным і тым жа ўзроўні. Зараз розніца у нас паміж Іранам і Беларусі прыкладна ў 2,5 раза па паказніку ВУП на аднаго чалавека, ужо з улікам цэны, з улікам стабільнага долара. То бок вось гэтыя мы ведаеце, мы распавядаем, як дрэнна працуе Лукашенко, і працуе ён сапраўды дрэнна, таму што мы адарваліся ад Польшы, ад Літвы ўніз на некалькі дзесяткаў адсоткаў. Тое, што мы маглі не зрабіць. Адарваліся, адсталі. Все ж таки, звычайна, калі кажуць, адарваліся, то это адмова
умоўны рост, Александр. Уявленне такое, что яны там дзеці на гарэ, мы так оторвались, и как альпинист, ведаеце, ляцім кудысьці, вось. Ну, калі так, то так можна, конечно. Ну, так. Так вось, а Іран яшчэ ў 2,5 разы дрэнней, то бок розніца вот паміж Польшай і Іранам 4 разы, амаль 4 разы. То бок, гэта эканоміка, якая, канешне, стаіць на месцы вельмі даўно, і пытанне не ў санкцыях. Таму што, ведаеце, вот зараз Беларусь жыве пад санкцыямі. І гэта азначае, што Беларусі ёсць суадносіны толькі з паловай света. З Расіяй, з Кітаем, з азіяцкімі краінамі, з іншай паловай няма. Іран прыкладна ў такім же становішчы быў увесь час, але чамусьці ў Беларусі няма інфляцыі. Гадамі 30%, 50%, 70% на год. У Беларусі няма падзення долара. За апошнія 7 гадоў долар у Іране упаў у 10 разоў. Долар упаў? Замацаваўся іранскі рэал. Прабачце, мне сёння некія адваротныя такія выразы. Александр, я вас уважліва слухаю, і калі што, ведаеце, на словах долар упаў, я такой... Умацаваўся. Упаў, прабачце, мне зараз вельмі сорамна, упаў, канешне, іранскі рэал, і упаў ён у 10 разоў за 7 гадоў, і гэтага няма ў Беларусі. Чаму няма ў Беларусі? Таму што ўлады ўсё ж такі робяць адной рукой дрэнную справу, але Лукашенко напужаны 11 годам, ён, канешне, за вось гэтай манетарнай такую манетарную частку не лезе, ёй там не чапае, бо ведае, што можа быць 11 год. Так вось, у Іране гэтага няма. Там вялікі ўзровень карупцыі, прыкладна трохі большы за беларускую, але прыкладна такі ж. У Беларусі вялікі ўзровень карупцыі. І падобны да расійскай, канешне, ўзровень карупцыі. Так вось, і вялікі ўдзел дзяржавы ў эканоміцы, і таму гэта з пункту гледжання эканомікі вельмі слабая краіна. Все наши проекты с Китаем, с Ираном, все наши проекты, якія мы калісьці пачыналі, калі памятаеце, он павінны былі ездзіць по улицам Беларусі Саманды, такая французская модель пачатку 80-х гадоў, чамусьці трэба было вам купляць Саманды. Не ведаю, чаму вы не куплялі. Мы планавалі там здабываць нафту сумесна. Был вялікі проект, які скончыўся за некалькі гадоў непаразуменнем паміж беларускімі ўладамі і іранскімі ўладамі наконт умоў здабычы гэтай самай нафты. Усе нашы агульныя праекты скончыліся нічым. Таваразварот паміж Іранам і Беларусі менш, чым паміж Беларусі і Ізраілем. Ізраіль для Беларусі значна больш важная краіна, чым Іран. Але мы не сябруем, не это самае, але ж вось так атрымліваецца. Таму у такім становішчы нашы суадносіны. Палітычна гэта, канешне, было сяброўства, эканамічна яны нічога для нас не вызначалі ввогуле. І вось такая эканоміка ў самім Іране. Што ж датычыцца вайны, наступства ее для эканомікі, як я уже казаў, нафты Іран дае вельмі мала на сусветны рынок, але ёсць такая цікавая рэч, як гэты самы Армузскі праліў. Напэўна, Павел, вы у сусветных навінах знаходзіцеся кожны дзень, і вы ведаеце... Зноў пачуў знаёмыя словы, да. Так. Вы ведаеце, што гэта такі, як быццам невялікі праліў. Самая такая малая яго частка 39 кіламетраў. Ірану ён не належыць, у адрозненне ад Панамскага канала, які належыць такі Панаме, наколькі я ведаю пакуль. Егіпту належыць Суэцкі канал, Турцыі належыць Босфор і Дарданеллы. Гэта не азначае, што яны імі кіруюць, што яны могуць, ведаеце, зачыніць, але яны належаць гэтым краінам. Армузскі праліў не належыць Ірану, але ён забараніў праход праз гэты самы праліў і пачаў атакаваць шахедамі танкеры. Пакуль мне невядома наконт ахвяр чалавечых на гэтых самых танкерах, але 3 караблі уже былі пад атакай. І зусім так, Александр, крыху вас падправлю. Канешне ж, МЗС Ірана сцвярджае, што яно не забараняе танкерам праходзіць праз Армузскі праліў. Ні ў якім разе Іран афіцыйна не закрывае Армузскі праліў, не перашкаджае сусветнаму гандлю нафтай, але всім зразумела, абсалютна ясна, што там небяспечна праходзіць танкерам. То бок афіцыйна можна нічога не забараняць, але все разумеюць, што калі туды сунуцца,
Як бы то твой танкер можа быць Конечно. падбіты і з вялікай верагоднасцю будзе атакаваны іранскімі дронамі. Офіцыйна, дакладна, Як бы- Павел, конечно, мае Ну, рацыю. вот так вот гэта адбываецца, Конечно, да? Добры твар пры даволі дрэннай гульні. Ну так, і так, конечно, прабачце мяне, напэўна, афіцыйных заяў МЗС і ўлады Былі якраз супрацьлеглыя заявы. было Ну, вот супрацьлеглыя, так вот двоерушніцтва палітычнае, да? Але ў выніку што маем каля по розным ацэнкам ад 150 до 200 гэтых танкераў, якія непасрэдна там знаходзяцца і не ведаюць ім толкам што рабіць, таму што Трамп, які такі даў наказ, ведаеце, дзяржаўнай кампаніі страхаваць, не дзяржаўныя кампаніі адмовіліся страхаваць усе гэтыя танкеры і всю нафту, якая плыве праз гэты праліў. Ён даў загад страхаваць, але я себе уяўляю вось гэтага капітана гэтага танкера. Вось вы стаіце перад гэтым самым пралівам, і Трамп кажа: так ты плыві, у меня вось тебе страхоўка, я загінеш застрахаваны. Так, добрая навіна. Я не подписываўся, ведаеце, под такія умовы, калі у меня быў контракт на тое, калі у меня быў фрахт на тое, каб вазіць гэтую нафту. Ну і акрамя гэтых 200 судоў ёсць яшчэ 3200, якія ўвогуле ў гэтым раёне Персідскага заліва разважаюць, што рабіць далей. Гэта ўплывае зараз на рынке. Мы бачым, як, па-першае, не ведаю, колькі зараз, там на ўчорашняе утро было плюс 20% была нафта, і мы бачылі, як рынкі в Азіі пайшлі ўніз, гэта рынкі агулам акцый. То бок азіяцкія інвестары бачылі, што вось гэта нафта першую чаргу плыве на азіяцкія рынкі, і што гэта будзе ўплываць на іх эфектыўнасць, там 2,5-3%, многа ці мала, гэта уже дрэнна, але пакуль гэта яшчэ не абвал. Але што тут цікава? Цікава, што прыкладна 2 тыдня, як кажуць эксперты, вось такія адмыслоўцы у нафце, прыкладна на 2 тыдня ёсць такія запасы. Была назапашана нафта, рыхтаваліся да атакі, канешне, Трампа. І вось ёсць такая дата умоўная, прыкладна 20 сакавіка, да якой Трамп павінен вырашыць гэтае становішча, нешта зрабіць. Цікавая навіна была сёння з ранку, мы з Павлом перапісваліся наконт таго, што Трамп дазволіў Індыі купляць расійскую нафту. Вельмі цікава. Вот спярша забараняў. Так. А зараз на месяц дазволіў. Мушаны быў дазволіць. Так вось, калі ён вырашыць гэтую сітуацыю до 20 сакавіка, то абыдзецца такім лёгкім такім качком. Вось, калі не вырашыць, то могуць адбывацца больш цяжкія падзеі. У якім сэнсе? У тым сэнсе, што зараз уже ОПЕК абвесціла, што будзе плюс 7% здабычы нафты падвышана. Ёсць нейкія іншыя маршруты, шляхі транспартіроўкі нафты, але зараз не бачна, што вось хтосьці можа так адначасова вырашыць праблему 20% недахопа нафты ў свеце. Вось так вот. Тэарэтычна нафты больш, чым патрэбна ў разы. З нафтай няма праблем у свеце. Але справа вось гэтым вельмі тэрміне невялікам. Што гэта азначае для Расіі, для Беларусі? Мы ведаем, што до 20 сакавіка, як мінімум, уже Расія атрымае некаторыя бонусы спекуляцыйныя, вельмі малыя, вельмі такія краткатэрміновыя, але атрымае. Калі гэта будзе разгортвацца далей, то адначасова на Беларусь будзе ўплываць 2 фактары. Першы фактар, гэта, канешне, у Расіі. Расія трохі сможет лепей дыхаць і, магчыма, ведаеце, экспорт у Расію трохі, там на нейкі адсотак падвысіцца, мы пабачым больш такія пазітыўныя вынікі в эканомікі ў сакавіку і, магчыма, у красавіку, чым яны былі бы. Я нагадаю, што зараз беларускай і расійскай эканомікі падаюць. Вось. А з іншага боку, заўсёды, калі вось такая вось праблема на рынке нафты, гэта заўсёды ўплывае на сусветны рынок і падвышае сабе кошты. Гэта азначае, што весь імпарт, які ідзе да Беларусі, напрыклад, з Китая, ён вырасце ў коштах. То бок гэта азначае, што адначасова, магчыма, у нас трохі вырасціць экспорт у Расію, але адначасова і падрастуць зноў кошты у Беларусі. Таму што мы разумеем, што Беларусь суадносіна нашага імпарта да нашай эканомікі 1 к 2. Мы вельмі залежныя ад імпарта краіна. Вось такі выпуск, на якія пытанні не адказаў.
Я думаю, што даволі цікава, асабліва наконт таго, што ў Беларусі вот так вот праз гэта плечо можа падаражэць бензін. Я думаю, што не спадзяваліся беларускія вот прыхільнікі рэжыму, скажем так, на такі паварот падзеяў, да? У іх жа Іран добры, все, што Іран робіць, гэта добра, Зарона крычыць Аллах Акбар в жывым эфіры, да? Вот. А тут раптам, праз то, што Іран не блакуе, ён же не блакуе афіцыйна, такая вось гульня ідзе, да? Вось, то бок, в прынцыпе, абвінавачваць Іран атрымліваецца не маўчым. Вось такая вось іх будзе камбінацыя ў галаве, да? Вось, але пад пагрозай самое дорогое, чым заправляць ластаўку, да, по весне. А у нас же пасевная. Да, пасевная, і трэба ездзіць на лецішчы, вот увогуле сезон пачынаецца, да. Гэта, канешне, удар по больному. Вось што ўжо вырасла Александру Беларусі, гэта тое, з чым у нас тут агаворкі пачаліся, гэта курс долара. За апошнія некалькі дзён, і я так скажу, што акурат вот калі Трамп і Нетаньяху пачалі удары по Іране, долар добавіў 7 копеек, ужо больш за 2,90, менавіта там 2,92 з хвостам, 2 рублі 92 копейкі ён каштуе. То бок, і я бачу, што і ў свеце долар пачаў умацоўвацца, да? Так, я так разумею, што это працуе так. Это я ўжо разважаю тут разам, можа быць, з нашымі гледачамі паразважаю, што калі Амерыка дэманструе сваю сілу, адразу ж вера і ўвогуле пазіцыі амерыканскай валюты, яны як бы таксама растуць. Да? То бок яшчэ, ў прынцыпе, вот вы кажаце, да 20-го у меня, конечно, вялікія сумневы, што до 20-го нешта атрымаецца завяршыць, таму што яны ж там увогуле абмяркоўваюць наземную аперацыю. Калі пачнецца наземная аперацыя, гэта не тыдзень, не 2, не 3, гэта месяцы. Павел, але пытанне до 20-го, каб Іран не меў магчымасці вось непасрэдна прыкрываць праліў. Так. Гэта, в прынцыпе, я думаю, можа быць, можна будзе арганізаваць, взять под контроль купол, нейкую зону, да, там і так далее. Вось, паглядзім, да, але я так думаю, што калі Амерыка далей працягне ціснуць на Іран, то долар, прынамсі, не будзе падаць, а будзе, магчыма, расці і далей. То бок гэта такі курс валюты заснаваны на тамагавках. Ведаеце, заўжды гэта працуе трохі інакш. Таму што, па-першае, рынкі ввогуле, як гэта не дзіўна, але маюць нейкую эмоцыю, нейкі эмацыянальная такая частка, калі інвестары рэагуюць не на сапраўдныя падзеі, а на то, як яны адчуваюцца. Гэта вельмі кароткатэрмінова, але ёсць і гэтая частка. Але калі мы, ведаеце, задумаемся далей, то што такое вайна ў Іране для США? Эканамічна нічога. Эканамічна гэта толькі траты. Гэта толькі зноў некая трата грошай амерыканскіх падаткаплатнікаў. І калі гэта будзе доўга і дорага, то гэта азначае інфляцыю саміх США і аслабленне долара. То бок гэта павінна працаваць так, уведзеце, в некай такой класічнай форме, сферычнага коня ў вакууме. Але эканоміка, конечно, больш складана, таму могуць быць розныя перыяды. Сённяшняе ўмацаванне, в смысле, падзенне трохі курса беларускага рубля, магчыма, выклікана не толькі атакай Трампа, ёсць і ўнутраныя прычыны. Мы ведаем о том, што адмоўнае сальда ў Беларусі, яно доўга такое, і мы ведаем, што і для расейцаў, і для беларусаў сённяшні курс для эканомікі 2,90, там, типа 80 рублей у Беларусі, у Расіі за долар, ён дрэнна ўплывае зараз на агульнае эканамічнае становішча. Для эканомікі было б трохі лягчэй, каб ён быў ўсё ж такі бліжэй да 100 ў Расіі, і бліжэй там, суадносіны можете палічыць самі, плюс там 10-12% у Беларусі, гэта было бы лягчэй дыхаць самой эканомікі. Дзякуй, Александр. Вось прыкладна туды все і рухаецца, калі мы кажам пра курсы долара, расійскага рубля, кітайскага
юаня ў Беларусі. Северокорейскага, не ведаю, што там у паўночна-карэйскага вонкая Карэі, ці некая іншая Это валюта. ў паўднёвай Карэі воны, а магчыма і ў паўночнай таксама. Калі шчыра не ведаю, давайте мы таксама будзем рухацца далей. І ну вось пытанне Ірана, яны цікавыя тым, што ну вось адна з таких мадэляў, адна з будучынь для той Беларусі, якую цяпер будуе Лукашенко, это безумоўна Іран. Да, вось у нейкай вельмі скрайняй вот ітэрацыі, да, але ёсць і іншыя. Напрыклад, да, фінляндызацыя, вот кажа Сергей Ціхановскі нам, да, давайте зробім з Беларусі Фінлянды. Ну а про тое, каб зрабіць з Беларусі Швейцарыю, толькі ленівы не казаў, калі шчыра, да, ось там нейтральны статус на скрыжаванні там і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта я так нас плана падводжу да цэны іншага шляху, да? Бо калі Беларусь адрываецца ад Расіі, вось мы бачылі, як там краіны Балты, прямо былі кадры, разамкнулі энергетычныя ланцугі. Да, это насамрэч адбылося чыста сімвалічна, таму што на той момант уже ніхто асабліва нічога там у Расіі, у Беларусі электраэнергію ніякую не набываў. Вось, але тым не менш, да, вось калі мы, Беларусь, разварочваемся ў бок Еўрасаюза, да, чаго гэта будзе каштаваць людзям, краіне, народу. Вось такая тэма у нас наступная. І, ну, Александр, тут я таксама, як знаёмаму з матэрыялам, да, даю вам, відаць, крыху саліраваць, но буду пытанне задаваць. Конечно. Калі... Ну, па-першае, я прапанаваў бы ўсё ж такі раду запрасіць у студію з Дмітра Крука, таму што тое, што я буду распавядаць, часткова базуецца на тым, аб чым ён піша, і піша так экспертна, глыбока, і ён ну, тое, што ён разумее, тое, што ён кажа, гэта ввогуле не трэба аб гэтым казаць, але праца зроблена вялікая, і ёсць праца іншых эканамістаў. У чым яна? У тым, што яны не пабудавалі, ёсць, гэта ўжо не першы раз ужываецца, мадэль эканомікі. У некалькіх праекцыях, напрыклад, у праекцыях нашых галін эканомікі ці ў праекцыях ну, спажывання дзяржаўнага, спажывання гаспадарак, спажывання грамадскага сектара. Вельмі складана мадэль, але эканамісты прапанавалі праз такую мадэль палічыць, што будзе, калі Расія падыміць кошты на газ да еўрапейскага ўзроўня, то бок у 3 разы, падыміць кошты на нафту да еўрапейскага ўзроўню, то бок невялікае будзе падвышэнне, бо ў нас нафта амаль па еўрапейскім коштах. І калі яно ўключыць тыя тарыфы, якія зараз ёсць, ну, такія памежныя мытныя тарыфы, якія зараз ёсць паміж Еўропай і Расіяй. З аднаго боку, калі гэта произойдзе, ну, павінен сказаць, што некалькі сцэнарыяў, бо я распавядаю толькі пра трэці сцэнарый, асноўны. А з другого боку, калі Еўразвяз прапануе Беларусі зніжэнне тарыфаў, то бок прапануе некае партнёрства, развага не ідзе пра тое, што Беларусь уступіць Еўразвяз, але тое, што будзе некая зона такого свабоднага гандлю паміж Беларусі і Расіяй. І вось як гэта будзе ўплываць на эканоміку, мяне вельмі зацікавіла, там труд на 60 сторонак, палова з якіх формулы, но я нічога больш цікавейшага не чытаў, напрыклад, напэўна, гадоў 10. Таму што, канешне, за лічбамі стаяць, ведаеце, лёс краіны, лёс людзей. Так вось, які асноўны вынік? Ці будзе падзенне эканомікі? Будзе. На працягу 2 гадоў 3,9%, наколькі я памятаю, будзе падзенне эканомікі, будзе падзенне даходаў насельніцтва. Не, там яно сфармулявана праз траты насельніцтва, але мы разумеем, што гэта азначае, што ў насельніцтва не будзе такіх магчымасцей. Каля 8%, і будзе падзенне вось гэтага спажывання сектара дзяржаўнага амаль на чвэрць. То бок трэба будзе вырашаць пытанне, дзе браць грошы для бальніц, для наших школ і так далей. Гэта будзе на працягу 2 гадоў. У чым добрая навіна? У тым, што перабудова эканомікі з пачатку 90-х гадоў абышлася польскай эканомікі ў 15% падзення, а беларускай эканомікі ў 40%, але без перабудовы.
Ось, то бок падзенне будзе ў 10 разоў менш, чым на пачатку 90-х гадоў. Потым будзе 3 гады адскока і 5 гадоў спатрэбіцца, каб переключыць эканоміку з адной мадэлі на іншую мадэль. Будуць галіны, якія будуць найбольш пакутаваць, можна так сказаць. Канешне, гэта галіны, якія прывязаныя да коштаў вуглевадародаў. Гэта, канешне, нашы 2 комплекса ў Новаполацку і ў Мозыры. У іх будуць вялікія праблемы. Гэта, канешне, напрыклад, Гродны Азот, які базуецца цалкам на танным расійскім газе. Калі ў яго не будзе таннага расійскага газа, пытанне, ці будзе ён канкурэнтаздольны на еўрапейскім рынку. Гэта некаторая прамысловасць будаўнічых матэрыялаў, якая таксама базуецца на вялікім удзеле вось гэтых самых вуглевадародаў. Яна таксама будзе пад негатыўным уплывам, але добрая навіна ў тым, што па маіх разліках увогуле ў гэтых сектарах занята не больш за 100 000 чалавек, то бок там 2 з чымсьці палова адсотка занятых цалкам у эканомікі, і не все з іх будуць у такім уразлівым становішчы. То бок у нас не будзе той праблемы, якая была з пераходам на рынкавыя рэльсы, напрыклад, там Польша, там больше 20% было беспрацоўе. У нас увогуле такой праблемы не будзе, але для некалькіх десяткаў тысяч чалавек трэба прадугледзець там праграмы на пару гадоў. Так? Вось. І вось такія вельмі такія дакладныя разлікі. Тут ёсць 2 пытанні. Ну, канешне, асноўная, самая большая праблема. Канешне, тое, што прамысловасць можа прыпасць на 6%. Ну, ёсць момент такі. Але, канешне, вось на гэтым працягу гэтых 5 гадоў трэба будзе прыўлікаць грошы, каб гэта не было каб гэта не ўплывала на насельніцтва, на ўвогуле на бюджэт. І гэта азначае, што магчыма дзяржаўныя пазыкі у нас будуць там не 27, як зараз адносіны доўг да эканомікі, а 43. То бок трэба будзе знайсці вялікую колькасць да 15 мільярдаў, прабачце, гэта вялікая лічба грошай, каб замесціць тое, што будзе адбывацца. Ну і, канешне, другое пытанне па даўгах, канешне, як сябе будзе весці ў гэты момант Расія, таму што мы ведаем, што мы вінныя Расіі больш за 10 мільярдаў долараў, і ці яна будзе на гэта глядзець спакойна, ці як з Кіевам будзе патрабаваць сплаціць хутка гэтай даўгі. Вось такі сцэнарый, ён, напэўна, не самы стрэсавы, але такі дастаткова стрэсавы для эканомікі. І тут 2 галоўных пытання ўзнікае. Першае пытанне: а ці трэба гэта рабіць? І другое пытанне: а ці нельга вось так вось эканамічна сябраваць з Расіяй, але глядзець бок еўразвязы і як намагаўся калісьці Лукашенко, добрае цяля 2 матак са 7. Ці можна вось так зрабіць? Адказ на першае пытанне, ці трэба, даў ужо Павел. Калі мы гэтага не будзем рабіць, і аб гэтым піша ў іншым артыкуле Зміцер Крук і паказвае графікі, то мы будзем мець ран. Мы будзем мець вось плато плюс 1 з чымсьці адсотак ці мінус 1 з чымсьці адсотак кожны год, і ў нас не будзе ўвогуле роста эканомікі. У нас не будзе падзення, у Іране не было там ніякіх вялікіх падзенняў. Але мы будзем стаяць на месцы тады, калі эканоміка суседніх краінаў будзе ўхадзіць все далей. Если зараз у нас суадносіны ВУБ з Польшай і Літвой не трохі разныя, але там 60% у нас да 100% у них, то паступова гэта лічба будзе падаць. Мы будзем беднейшым, мы будзем прыходзіць да такого становішча, як быў Савецкі Саюз да ЗША. Вось таком, ведаеце, вось гэта будзе адбывацца, таму перабудова, рэформа эканомікі Беларусі і вось геапалітычнага выбара адна 100% патрэбна якая-то. Але як яе рабіць і ці можна не пасварыцца пры гэтым з Крымлём? Відаць, у меня есть 2 прыклады. Гэта Кыргызстан і Арменія. Аб Арменіі мы калісьці ўжо з вами разважалі краіну, у якой ёсць 2 ваенных базы, якая прывязана да Расіі больш там на 80% праз вуглевадароды, 40% знешняга гандля. Арменія, гэта Расія, гэта вельмі падобна да Беларусі 19 года. І вось гэта краіна падпісвае пагадненне з ЗША і Вейнс, прывозіць ёй там 13-14 мільярдаў долараў інвестыцый. І яна будуе адносіны з еўразвязам. Нічога не замінае. Мы разумеем, што гэта канфліктнае становішча, але тым не менш. А ёсць яшчэ такі, праз беларускі такі, ведаеце, прызму, такі ціхі Кыргызстан.
конечно, я разумею, что там ён зусім не ціхі, але праз студыі Еўрарадыё мы не шмат чаго ведаем, таму падаецца, что там нічога асабліва не адбываецца. І вось гэта краіна, якая ўваходзіць у як оно называется, Еўразіяцкі саюз, Еўразійскі саюз, якая карыстаецца ўсімі льготамі гандлю з Расіяй, з Беларусю, і адначасова яе падпісана ўмова з Еўразвязам, і яе тавары, амаль усі беспошліна трапляюць у Еўразвяз. У Кыргызстана гэта чамусь атрымалася, да? Таму пытанне да будучых палітыкаў, якія будуць вось гэты рэалізоўваць такі разварот, я вельмі спадзяюся, што калісьці ён адбудзецца, пытанне, як, ведаеце, не моцна пасварыцца з той улады, якая ў той момант будзе ў Крэмле, каб гэтая цана, а яна невялікая, тое, што я назваў, гэта значна менш, чым можна было сабе ўявіць, каб гэтая цана была як магчыма меншай для Беларусі, для насельніцтва. Напэўна, мы ўсе ў гэтым заінтарэсаваны. Таму вось такая вельмі цікавая работа, я буду рабіць па яе вось гэтае мадэліраванне таго, што адбудзецца. Я зараблю з гэтай нагоды відос і вельмі прапаную, канешне, пагаварыць аб гэтым з Дмітром Круком. Вельмі цікава, і мне здаецца, што актуальна, да, шмат ёсць людзей, якія, канешне, у Беларусі лічаць, што гэта немагчыма, да, немагчыма развярнуцца ў іншы бок. Але вот Александр прывёў прыклад Кыргызстана, і хто ведае, як зменіцца сітуацыя ў нашым рэгіёне, у свеце ўвогуле. Заўтра, паслязаўтра мы ўжо бачым, як Расія не можа падтрымліваць, вписываться, так сказать, за своих союзников. Венесуэла, Ирак, да, все различивали... Иран, да, пробачьте. Я на чымсьці злавіў сёння. Добра, да, с Ираком пакуль што ён застаецца ў баку. Венесуэла, Иран, сапраўды яны разлічвалі, безумоўна, на расійскі ўплыў. На нешта разлічвалі, да, чым заклапочанасць. Заронка, да. Але ж ёсць яшчэ і Куба. Вы бачыце, якія падзеі Куба, і пакуль што толькі блакада, я так разумею, няма такого наўпростага ўварвання да інтэрвенцыі з боку США, акрамя вербальных, ізноў жа, інтэрвенцыі Трампа, які сёння раніцай заявіў, што Куба, мне нешта здаецца, што хутка нешта будзе. Калі Трампу здаецца, што хутка нешта будзе, то хутка нешта будзе, хутчэй за ўсё. А я вам зараз пакажу 4 гэтых самых. Вы ведаеце, Александр, калі сапраўды рыхтуецца напад, то таких стендапаў звычайна не адбываецца. Вось, я думаю, што это і Александр разумее, это, безумоўна, было рытарычнае пытанне, заўвага, да, я думаю, што нашы гледачы таксама. То бок, тыя, хто лічыць, што Расія не адпусціць Беларусь ніколі, канешне, ёсць свае нюансы, Беларусь бліжэй, там... ёсць расійскія вайсковыя базы ўжо цяпер, да, ёсць гэтая база, дзе ці то арэшнік Шрёдзінгера, да, ці то раскватараваны ўжо, ці то яшчэ не. Сувязі больш, краіна больш інфільтраваная спецслужбамі і гэтак далей. Але ёсць Арменія, і там 2 расійскіх ваенных базы. Таму ёсць прыклады ў свеце, калі... Рэчы, Арменія, за якую Расія таксама чамусьці не впісалась, просто мы ўжо пачалі забываць, як гэта было, хаця это было зусім недавно. Таму, я скончу гэтую думку, таму важна вось гэтае мадэляванне, важна разумець па кроках, конечно, колькі трэба грошай на тое, каб ніхто, так не атрымаецца, конечно, каб ужо ніхто не галадаў, каб ніхто не апынуўся на вуліцы і гэтак далей. Як мага менш людзей адчулі на сябе вось гэта, я б сказаў, некія лайтовыя 90-е, да? Тое, што Александр апісваў, гэта падобна да 90-х, калі Савецкі Саюз, вялікая дзяржава з эканамічнымі сувязямі, яна разваливается, да, частка эканамічных сувязяў
знікае кожны сам па сабе, да? Гэта падобна на 90-е, але ў мяне такое адчуванне ўсё ж такі, што гэта будзе ну так па лайту. Ну в 10 разоў Да, лягчэй, асабліва- гэта першае, а па-другое мы гэта ведаем, мы да гэтага падрыхтаваныя і мы ведаем, што рабіць з гэтым. Таму гэта будзе ну вось толькі нагадваць, але ў 10 разоў меней траўматычна для цалкам эканомікі. Да эканоміка Беларусі зараз іншая. Я нагадаю, што больш за палова беларускай эканомікі ўжо прыватная, яны ўжо працуюць у іншых умовах. Таму ўсё будзе зусім не так, як было на пачатку. Ну, а 90-х. таксама Калі не заязджаць да целятнікаў, канешне. таксама ў перыяд, калі стасункі з захадам былі добрыя, той кароткі перыяд адпачынку ад рэпрэсій, 40% беларускага гандлю было на захадзе. Это цяпер гэта доля там уже ніжэй за 20, мне здаецца, да? Хто сказаў, што гэта нельга вернуць даволі хутка, і хто сказаў, што гэта не падтрымае таксама цэлыя зоны сферы беларускай эканомікі. Але, Александр, вы маеце рацыю. Трэба пераходзіць да апошняй на сёння нашай з вами тэмы. І вот мы паразважалі пра будучыню Беларусі магчымую і ў звязку з такім іранскім сцэнаром, і ў звязку з сцэнаром еўрапейскім. А цяпер давайте паглядзім, дзе Беларусь сёння знаходзіцца, да? І вот нам не пашанцавала крыху, у нас у пятніцу праграма, а літаральна там на наступны дзень ці праз дзень, не памятаю ўжо калі, але выходны, да? Лукашенко... Гэта была нядзеля, нядзеля ўсё ж такі, да? Ці субота. Гэта Вот, был якраз дзень, ведаеце, гэта был якраз той дзень, калі Трамп атакаваў Это была Іран. субота. Да. І адначасова ты бачыш, што Тое, адбываецца што- ў Іране, і ты чытаеш пул первого, а там зусім іншая вайна. Да, это война свяшчэнная вайна за беларускіх кароў. Безумоўна, нельга недаацэньваць важнасць беларускіх кароў, якую вядзе з года ў год ужо 32 ўжо год вядзе Александр Лукашенко. Мы для вас выразілі кароткі кавалак з афіцыйнага відэа. Памятаеце, мы вам казалі нешта пра цэнзуру, пра тое, што цэнзура мы-то выразілі, да, вот цэнзура не вырезала. И давайте гэты кавалачок поглядим зараз. Вот одна из лучших ферм. Ну я же вижу, что тут соломы набросали перед моим приездом и опилок. Я заезжал, посмотрел на скирду опилок, все понял. А тут постоянно они бедные, наверное, на ногах сутками стоят, лежат, отдыхают коровы. Или ты этого не видишь, как зоотехник? Нет, я вижу, что все коровы лежат. Отдыхают, потому что они в говне здесь стояли. Ну, не дай бог. Ну, не вытрымаў, да? Вот прорвалось с глыбінь тое, что вот наболело, да, то бок і у гэтым кавалачку все, ён прыязджае на лепшую ферму, на лепшую, не просто на нейкую, Ну, там, так, да? Это была узорная ферма. Узорную, да? І, ну, трагедыя Лукашэнкі, ён бачыць наваленую побач з каровнікам груду апілак і разумее, што яму эти апілкі будуць зараз сыпаць в вочы, да, замест пылу, да? Вось, і за гэта ён адчытвае бедных, значит, супрацоўнікаў гэтай фермы, там, заатэхнікаў, не ведаю, рой замміністраў, значит, нейкіх чыноўнікаў абласных і гэтак далей. І вось, вот все ж таки вот хочется сказать, ну вот хопить уже в говне, да, вот хопить. А вот все никак не отрымливается, да, вот ездишь 31 год по коровникам, а все вот в нем и в нем, как бы, да, вот, ну, это, як бы, мне здаецца, з каровамі метафора, да, тут мне здаецца, што Лукашенко ён лепш ставіцца нават да кароў, ён больш спачувае каровам, якія вот все гэтыя гады вымушаны в говне, і тут ім нарэшце насцілілі этой
апілак саломкі далі палежаць крыху, чым яны адразу і скарысталіся, да? Конечно. Яны такого давно не бачылі. Да, меркуючы па ўсім, да. Вось, а людзі таксама, ну, давайте подумаем про людзей у Беларусі найперш. Вось, тут мне такая метафора бачыцца больш. Ну, вы бачыце, видите, конечно, мы з вами вось гэта наконец поставили, тому что гэта больш смешна і больш задае пытанне ўвогуле того, что можно ці нельзя по офіцыйным каналам выдаваць, тому что, ну, ведаеце, вось мы там здзекамся, і я калі-некалі магу себе дазволіць і матам у студыі Еўрарадыо, гэта здараецца, напэўна, один раз на паўгады, але здараецца, але ж, ну, гэта стрым, гэта такі, ведаеце, неафіцыйны, а калі ў афіцыйных сродках масавай інфармацыі застаецца ў відэо вось гэта вось гавно, а потом яно ж перайшло ў Белту, і Белце бы гэта было таксама напечатана. Ні. Ось, то гэта, канешне, задае нейкі ўзровень камунікацыі. Ось, канешне, ферма, ну, слухайце, прыехаў чалавек на узорную ферму, зайшоў за вугал, ему показалі, ён там віламі сам раскапаў, што вось зверху салома, а знізу лёд і снег. І цялё малое ляжыць насамрэч на снегу, на льду. Вось яго гэта, конечно, вельмі ўразіла. Ён зноў загадаў тое, што кажа Павел, што ён вырас сярод жывёл, там зноў паўтарыў. Таму, напэўна, ён лепей ставіцца да жывёліны, чым да людзей. А ўвогуле, канешне, глядзець 32 сезон гэтага серыяла, гэта ўжо, ведаеце, ну, не гульня прэстолаў і даже не Санта-Барбара, гэта Сімпсаны. Ведаеце, вось гэта такі нармальны беларускія Сімпсаны, дзе есть такой Гомер Сімпсон, які чамусьці кіруе краінай. Ну, вось у меня такое адносіна да таго, што мы пабачылі. Сябры, есть такі выраз, ссылаецца апошнімі словамі. Мне здаецца, што гаўно это, конечно, не апошняе слово. Ну, такое перадапошняе нейкае, да, але да перадапошніх слоў Лукашенко ўжо недалёка дайшоў. Чакаем апошніх. На гэтым Александр... маеце рацыю. Што б я рабіў без вас? Каму трэба дзякаваць за вызваленне палітвязняў? Ну, на апошнім месцы Лукашенко, 9%. На наступным месцы іншы варыянт, напісаны ў чаце. Сябры, трэба мне было больш увагі звяртаць на чат. Я пагляжу, што вы там наадказвалі. Але это 10%. 33% дзякавалі бы дэмакратычным сілам у выгнанні і 49% Трампу і Коулу. Тут не 48. Вот, ну, пакуль я чытаў, уже 48%. Ну, але тым не менш, 50% за тое, каб дзякаваць Трампу і Коулу. Вось такая раскладка. Все ж таки унёсак дэмакратычных сіл у выгнанні адчуваецца. Все адчуванні ўзнёс. Нашай аўдыторыі, прынамсі, да? Вось, ну, а Лукашенку... Вось палітыкаў у нашым чаце ўсяго 9%, якія як бы одной рукой так не кажется, конечно, якія і за палітвязняў дзякуюць, і заодно намекаюць, што все ж таки яшчэ не все. Так что давайте-ка... Ну, дзякаваць трэба, канешне, уметь, но я вось гэты 9%, якія дзякуюць Лукашенко, все ж таки аднашу да прыхільнікаў Машы Калеснікавай і, напэўна, Віктара Бабарыка, якія ставяцца да гэтага, ну, просто глядзяць на гэта з іншага пункту гледжання, што, ну, так, ён злачынца, так, ён іх адразу пасадзіў, але гэта не азначае, што іх не выпусціў. І апошняе, што я хацеў бы сказаць, мы... Ведаеце, калісьці я ў снежні сказаў, што давайте дадзім і Машы Калеснікавай, і Віктару вось 3 месяца, дажывем да сакавіку, і мне вельмі спадабалася тое, што зараз кажа Бабарыка. Мы бачым уже чалавека, які адышоў і разумее, што адбываецца. Я мяркую, што мы гэта абмяркуем у пятніцу ў наступны раз, бо зараз уже няма часу. Я абяцаю, што я пачытаю ўсе іншыя варыянты, якія былі напісаны. Ну і, канешне, пачнем мы з цэнаў на наступным тыдні, таму што выйдзе маё відэо. Там вельмі цікава, як беларуская прапаганда атакуе Польшу і як насамрэч абстаяць справы. Будзе вельмі цікава. Чакаем Віктара Бабарыку ў студыі Еўрарадыо, запрашаем яго, пакуль не ідзе, але спадзяюся. Ну, Александр, вас, натуральна, чакаем у наступную пятніцу, каб абмеркаваць галоўныя падзеі і тэмы Беларусі і свету ў палітыцы і ў эканоміцы. Дзякуй, вялікі сябры, што слухалі нас сёння. Да пабачэння.
Да побачення.